Вітаю, гэта Тимофей і 65-й выпуск подкаста праз космас с аглядам навін. У гэтым выпуску пра місію Еўропа Кліпер да спадарожніка Юпітера, якая сутыкнулася з сур'ёзнай праблемай, пра другую ступень Falcon 9, якая выйшла са строю на арбіце, пра касмічнае таксі Boeing Starliner, якое ўсё яшчэ прыстыкавана да МКС, пра былых кіраўнікоў НАСА і ЕСА, якія не згодныя з рашэннем па звядзенню з арбіты МКС, і пра самы спякотны год у гісторыі. Місія НАСА да спадарожніка Юпітера пад пагрозай пераносу. Місія Еўропа Кліпер сутыкнулася з сур'ёзнай праблемай. Некаторыя з яе кампанентаў могуць не вытрымаць магутных радыяцыйных паясоў Юпітера. З-за гэтага запуск апарата можа быць перанесены на некалькі гадоў. Еўропа Кліпер з'яўляецца флагманскай місіяй НАСА. Яе мэтай з'яўляецца Еўропа, спадарожнік Юпітера, пад ледзяной паверхняй якога хаваецца велізарны акіян вадкай вады. У ходзе серыі з некалькіх дзесяткаў блізкіх пралётаў апарат павінен будзе вывучаць характарыстыку гэтага акіяна і ацаніць яго жыццяздольнасць. І дакладна так, гэта тая кампанія НАСА пад назвай «Пасланне ў бутэльцы», што прапанавала людзям з усяго свету падпісацца пад вершам, напісаным амерыканскай паэткай. На жаль, адправіць сваё імя ўжо не атрымаецца. Кампанія завяршылася 31 снежня мінулага года. З Беларусі было адпраўлена 3502 імя. Усяго больш за 2,5 мільёна імёнаў пераадолююць амаль 3 мільярда кіламетраў падчас падарожжа Еўропа Кліпер да сістэмы Юпітера. Верш выгравіраваны на касмічным караблі разам з імёнамі удзельнікаў, якія ў сваю чаргу выгравіраваны на мікрачыпе, які ўсталяваны на касмічным караблі. Імёны нанесены на крэмніевы мікрачып з дапамогай электроннага прамяня. Кожны радок тэксту мае памер менш за 1/1000 шырыні чалавечага воласа, або 75 нанометраў. Давайте вернемся да самой місіі. Місію коштам $5 мільярдаў плануецца запусціць на ракеце SpaceX Falcon Heavy працягам 3-тыднёвага акна, якое адкрыецца 10 кастрычніка. Касмічны карабель выйдзе на арбіту вакол Юпітера ў 2030 годзе. На гэты момант апарат Еўропа Кліпер ужо дастаўлены на тэрыторыю касмічнага цэнтра імя Кеннеді ў Фларыдзе, дзе поўным ходам ідзе яго падрыхтоўка. Напрыклад, нядаўна інжынеры ўсталявалі на апарат антэну з высокім каэфіцыентам узмацнення. Юпітер валодае наймагутнымі радыяцыйнымі паясамі ва ўсёй сонечнай сістэме. Таму пытанне ўстойлівасці кампанентаў апарата да высокіх доз апраменьвання з'яўляюцца ключавым. Аднак у траўні высветлілася, што некаторыя з устаноўленых на борце Еўропа Кліпер транзістараў выходзяць са строю пры меншых дозах радыяцыі, чым чакалася. НАСА абвясціла, што інжынеры місіі ўжо вывучаюць транзістары на касмічным караблі, якія, магчыма, не валодаюць узроўнем радыяцыйнай устойлівасці, неабходным для палёта, засноўваючыся на досведзе працы з аналагічнымі кампанентамі, якія выкарыстоўваюцца ў іншых месцах. У цяперашні час спецыялісты місіі праводзяць шэраг тэстаў, каб зразумець, колькі транзістараў могуць быць пашкоджаны і якая мяжа іх бяспечнага выкарыстання. Чакаецца, што папярэдні аналіз будзе завершаны напрыканцы ліпеня. Інжынеры лабараторыі рэактыўнага руху і лабараторыі прыкладной фізікі патрацілі больш за 20 гадоў на праектаванне касмічнага карабля Еўропа Кліпер і траекторыі яго палёта, здольных супрацьстаяць радыеактыўнаму асяроддзю. Напрыклад, каб звесці да мінімуму ўздзеяння, касмічны карабель будзе круціцца вакол Юпітера, а не непасрэдна вакол Еўропы, аблятаючы спадарожнік кожныя некалькі тыдняў пад рознымі кутамі і рознымі адлегласцямі. Згодна з гэтым планам, на працягу запланаванай 4-гадавой місіі Еўропа Кліпер зможа захапіць 90% паверхні Еўропы з надзвычай высокай дэталізацыяй. Але нягледзячы на ўсе гэтыя праблемы, з якімі сутыкнуліся інжынеры, ёсць і пазітыўнае меркаванне. І яно належыць Нікі Фокс, намесніцы адміністратара НАСА па навуцы.
якая сказала, што па-ранейшаму з аптымізмам глядзіць на запуск місіі па графіку. Каманда збіраецца працягваць працу над запускам пакуль можа і будзе разглядаць усе магчымыя варыянты. У выпадку, калі вынікі тэстаў акажуцца незадавальняючымі, у NASA не застанецца іншага выбару, акрамя як замяніць электроннае начынне апарата, што азначае перанос запуску. Наступныя балістычныя вокны для палёту да спадарожніка Юпітера будуць адкрыты ў 2025 і 2026 годах. Аднак яны запатрабуюць дадатковых гравітацыйных манеўраў, што падоўжыць час палёту да Юпітера. Паводле ацэнак экспертаў, цяпер верагоднасць таго, што апарат усё ж такі будзе запушчаны гэтай восенню, складае ад 40 да 60%. Другая ступень Falcon 9 выйшла са строю на арбіце. Завяршылася безаварыйная рэкордная серія з 334 запускаў Falcon 9, якая доўжылася з 2016 года. Раніцай 12 ліпеня SpaceX ажыццявіла чарговы запуск ракеты Falcon 9, і ён завяршыўся аварыяй на другой ступені. Аварыя здарылася на этапе паўторнага ўключэння рухавіка. На прамой трансляцыі можна было ўбачыць уцечку паліва і з'яўленне інію. Усе 20 спадарожнікаў Starlink аддзяліліся ад ступені, але з-за нізкай арбіты праз некаторы час згарэлі пры ўваходзе ў атмасферу. У заяве Федэральнага ўпраўлення грамадзянскай авіяцыі гаворыцца, што спатрэбіцца расследаванне анамалій, накіраванае на вызначэнне яе асноўнай прычыны і вызначэнне кіруючых дзеянняў. Федэральнае ўпраўленне таксама вызначыць, калі SpaceX можа аднавіць палёты. Запускі Falcon 9 былі адкладзены на 6 месяцаў пасля няўдалага запуску ў чэрвені 2015 года. А калі ў верасні 2016 года у Falcon 9 адбылася анамалія на стартавай пляцоўцы, SpaceX спатрэбілася 4 месяцы, каб атрымаць згоду федэральнага ўпраўлення на вяртанне палётаў. Але ў момант, калі я записываю падкаст, я ўжо бачу навіны пра тое, што платформа, на якую садзіцца другая ступень Falcon 9 і карабль падтрымкі выходзяць з порту ў рамках падрыхтоўкі да наступнай місіі па запуску Starlink. Па непацверджанай на дадзены момант інфармацыі, наступны запуск SpaceX Falcon 9 можа адбыцца ўжо 21 ліпеня. Але ж усё ж такі, калі запуск адбудзецца ў бліжэйшыя дні, гэта ўсё ж такі запаволіць хуткія тэмпы запускаў Falcon 9 ад SpaceX. Сёлета запускі былі амаль кожныя 3 дні. Прадстаўнікі кампаніі заявілі, што ў гэтым годзе яны плануюць правесці больш за 140 запускаў у параўнанні з 91 запускам Falcon 9 летась. Falcon 9 служыць не толькі для запуску спадарожнікаў, але таксама разлічаны на людзей. На сённяшні дзень Falcon 9 запусціў 13 пілатуемых місій, 9 з якіх адправілі астранаўтаў на МКС для NASA. Таксама ракета Falcon 9 павінна была вывесці Джареда Ісакмана і 3 членаў экіпажа з прыватнай касмічнай місіі Polaris Dawn на арбіту ўжо 31 ліпеня. Місія магла працягнуцца да 5 дзён. Мэтай місіі з'яўляецца выхад на надзвычай высокую арбіту вышынёй 700 кіламетраў, каб пратэставаць скафандры, створаныя SpaceX для выхаду ў адкрыты космас і прадэманстраваць, як можна ажыццяўляць выхады ў адкрыты космас з капсулы SpaceX Dragon. Але хутчэй за ўсё гэта місія будзе перанесена. І гэта яшчэ не ўсё. Falcon 9 таксама запланаваны для запуску беспілотнага грузавога карабля Northrop Grumman Cygnus на МКС і адпраўкі астранаўтаў NASA Crew 9 таксама ў накірунку МКС у капсуле Dragon. Абедзве місіі запланаваны ўжо на наступны месяц, але здаецца, і яны будуць рэалізаваны пазней з-за анамалій, што адбылася на мінулым тыдні. Спачатку SpaceX яшчэ трэба высветліць, што менавіта адбылося і як вырашыць гэтую праблему. А касмічнае таксі Boeing Starliner усё яшчэ на МКС. SpaceX не адзіная кампанія, якая ў цяперашні час сутыкнулася з праблемамі, звязанымі з доступам да арбіты. Boeing Starliner і 2 члены экіпажа NASA ўсё яшчэ знаходзяцца на касмічнай станцыі, чакаючы дазволу на вяртанне на зямлю.
Вылет быў адкладзены на некалькі тыдняў, паколькі NASA і Boeing вырашаюць праблемы, звязаныя з рухальнай сістэмай Starliner. На прэс-канферэнцыі на борце міжнароднай касмічнай станцыі экіпаж у складзе Буча Уілмара і Суні Вільямс заявілі, што яны ўпэўнены, што праблемны касмічны карабель даставіць іх дадому. Пытанне толькі калі. І гэтае пытанне на дадзены момант застаецца адкрытым. У NASA заявілі, што Starliner можа заставацца прыстыкаваным да МКС на працягу 45 дзён, але ў выпадку крайняй неабходнасці да 72 дзён. Два астранаўты павінны былі вярнуцца дадому 14 чэрвеня, але гэта некалькі разоў адкладалася і зараз ні NASA, ні Boeing не абвясцілі, калі ў канчатковым выніку адбудзецца адстыкоўка і вяртанне. Па аптымістычным прагнозе менеджера праграмы камерцыйных экіпажаў NASA Стыва Стіча, Starliner з экіпажам вернецца на зямлю да канца ліпеня. Не ведаю, ці можна лічыць гэтую заяву афіцыйнай, але ў нас ёсць час праверыць гэта. У дадзены момант NASA і Boeing праводзяць эксперыменты на выпрабавальным палігоне White Sand у Нью-Мексіка, выкарыстоўваючы рухавік ідэнтычны таму, што выкарыстоўваецца на Starliner. Гэта дазваляе інжынерам напрамую аглядзець рухавік і пераканацца ў наяўнасці якіх-небудзь пашкоджанняў. Затым той жа выпрабавальны рухавік будзе мадэляваць запускі, неабходныя для зваротнага палёту. На арбіце праблемныя рухавікі знаходзяцца ў так званым службовым модулі, цыліндрычнай дэталі пад капсулай, у якой сядзяць астранаўты. Службовы модуль будзе скінуты і згарыць у атмасферы падчас зваротнага шляху астранаўтаў. Таму магчымасці наўпрост агледзець яго на наяўнасць праблем на зямле ўжо не будзе. Усе выпрабаванні павінны быць завершаны да 21 ліпеня. Паглядзім, ці стане вяртанне Starlinera адной з тэм падкаста праз 2 тыдні. Былыя кіраўнікі NASA і ЕСА заклікаюць пакінуць МКС у космасе. У мінулым выпуску падкаста я распавёў пра план NASA па знішчэнню МКС не раней, чым у 2030 годзе, а кампанія SpaceX была абрана для распрацоўкі касмічнага апарата, прызначанага для свядзення МКС з арбіты. На гэтым тыдні нават з'явіліся першыя ілюстрацыі карабля пад назвай The Orbit Vehicle, і гэта выглядае як мадэрнізаваная версія існуючага грузавога карабля Dragon. Касмічны карабель будзе мець на борце ў 6 разоў больш паліва і ў 4 разы больш цягі, чым капсулы Dragon. Сервісны адсек будзе павялічаны ў 2 разы. The Orbit Vehicle будзе мець 46 рухавікоў Draco на борце, 16 на самім караблі і 30 у сервісным адсеку. Але не ўсе згодны з такім рашэннем NASA. Жан-Жак Дордан, былы генеральны дырэктар Еўрапейскага касмічнага агенцтва, і Майкл Грыфін, былы адміністратар NASA, настойваюць на працягу эксплуатацыі МКС для далейшых навуковых даследаванняў. Мы, як двое з многіх будаўнікоў МКС, раім адказным асобам разглядзець альтэрнатыўныя варыянты замест знішчэння станцыі, заявіў Дордан у інтэрв'ю. Ён лічыць, што МКС трэба перадаць будучым пакаленням, даўшы ім права вырашаць лёс станцыі. Яны прапануюць выкарыстоўваць адзін з разгонных блокаў SpaceX для захавання станцыі. План такі, што ракета павінна падняць вышыню каля зямной арбіты МКС. Гэта дазволіць станцыі быць далей ад зямлі і падоўжыць яе эксплуатацыю на працягу дзесяцігоддзяў на больш стабільнай арбіце. Былыя кіраўнікі сцвярджаюць, што для вываду МКС на кругавую арбіту вышынёй 800 кіламетраў патрэбна хуткасць у 220 метраў у секунду. Гэта прыкладна столькі ж, колькі патрабуецца для дакладнага кіравання звядзеннем МКС з арбіты. На большай вышыні станцыя зможа існаваць на арбіце на працягу многіх дзесяцігоддзяў, што дазволіць будучым пакаленням прымаць уласнае рашэнне аб яе далейшым лёсе. МКС павінна быць пакінута ў такім стане, каб ні адна яе частка не магла ўзарвацца і стварыць небяспеку смецця, гаворыцца ў заяве. А паколькі разгонны блок усё роўна павінен быць пабудаваны, ці не лепш выкарыстоўваць яго для ўзняцця касмічнай станцыі на больш высокую арбіту для магчымага выкарыстання будучымі пакаленнямі, чым знішчаць яе пры ўваходзе ў атмасферу, пытаюцца аўтары зваротнага ліста.
А як лічыце вы, што будзе лепшым лёсам для МКС? Дзяліцеся сваімі думкамі ў каментарах у сацыяльных сетках падкаста. Мне заўсёды прыемна чытаць вашыя меркаванні. Дзякуй усім тым, хто пакідае каментары. Самы спякотны год у гісторыі. Згодна з новай справаздачай, зямля б'е тэмпературныя рэкорды на працягу 13 месяцаў запар. Кожны месяц рэгіструецца тэмпература на 1,5 градусы вышэй, чым сярэднія даіндустрыяльныя паказчыкі. Кожны месяц, пачынаючы з чэрвеня 2023 года, быў гарачэй, чым папярэдні. У выніку чаго сярэдняя глобальная тэмпература ў перыяд з ліпеня 2023 года па чэрвень 2024 года стала на 1,64 градуса па Цельсію вышэй, чым была да прамысловай рэвалюцыі, калі людзі пачалі спальваць выкапанае паліва з выдзяленнем вялізнай колькасці парніковых газаў у атмасферу. Здаецца, што крыху больш, чым 1,5 градусы па Цельсію гэта няшмат. Але 1,5 градусы таксама з'яўляецца важнай мяжой. З павышэннем тэмпературы на 1,5 градусаў па Цельсію клімат у свеце набліжаецца да мноства пераломных момантаў, якія выклікаюць хвалі спякоты, паводкі, голад і шырокамаштабнае разбурэнне экасістэм. Папярэдзіла Арганізацыя Аб'яднаных Нацый у спецыяльным дакладзе яшчэ ў 2018 годзе. Гэты 12-месячны перыяд часткова быў выкліканы Эль-Ніньо, кліматычным цыклам, пры якім воды ў трапічнай усходняй частцы Ціхага акіяна становяцца цяплейшымі, чым звычайна. Перыяд Эль-Ніньо працягваўся з чэрвеня 2023 года па травень 2024 года, што прывяло да павышэння тэмпературы мора на ўсходзе і ў цэнтральнай частцы экватарыяльнага рэгіёну. У апошнія месяцы гэты эфект аслабеў, і цяпер у свеце усталяваліся нейтральныя умовы. А пазней у гэтым годзе, як чакаецца, сфарміруюцца больш прахладныя умовы ла-Нінья. Выкіды парніковых газаў ад спальвання паліва з'яўляюцца асноўным чыннікам змены клімату. Нягледзячы на абяцанне спыніць глобальнае пацяпленне, краінам пакуль не ўдалося сумеснымі намаганнямі скараціць гэтыя выкіды, што прыводзіць нас да няўхільнага павышэння тэмпературы на працягу дзесяцігоддзяў. І гэта ўсе навіны, пра якія я хацеў распавесці вам у выпуску. Цяпер перайдзем да падзей наступных 2 тыдняў. Поўны месяц упрыгожыць неба ў нядзелю 21 ліпеня. Месяц дасягне поўнай фазы 21 ліпеня ў 13:17 па беларускім часе або ў 10 гадзін 17 хвілін па Грынвічы. Аднак дакладны час не такі важны для назіральнікаў, таму што для няўзброенага воку месяц будзе выглядаць як поўня за дзень да і на наступны дзень пасля гэтага моманту. А калі вы падпісаны на сацыяльныя сеткі падкаста, то вы дакладна ведаеце пра гэта. Таму далучайцеся. У паўночным паўшарыі, дзе ночы ў гэты час карацейшая, месяц будзе знаходзіцца даволі нізка на небе. З-за гэтага месяц можа змяніць адценне, бо калі ён вісіць нізка, святло, якое ён адлюстроўвае, праходзіць сквозь шырокі пласт паветра. Таму поўня можа выглядаць аранжавай, ружовай ці чырвонай. Дзякуючы такому ж эфекту мы назіраем прыгожыя заходы сонца. Найбольш яркае адценне ў месяца будзе, калі ён заходзіць або ўзыходзіць. У розных культурах поўні часта завуць у адпаведнасці з прыроднымі асаблівасцямі вызначанага месяца. Напрыклад, поўні ў ліпені называюць громавымі месяцамі, таму што ў гэтым календарным месяцы асабліва шмат навальніц. Карэнныя амерыканцы на Алясцы называюць яго месяцам ласося, бо ў ліпені ласось ідзе на нераст. Сярод карэнных амерыканцаў таксама існуе назва аленні месяц. Справа ў тым, што ў гэты час года маладыя самцы аленяў адрошчваюць новыя рогі, і да канца ліпеня ў большасці самцоў рогі ўжо цалкам сфарміраваліся і пачынаюць цвярдзець. Наступная поўня наступіць 19 жніўня. Яна стане першай суперпоўняй гэтага года. Але пра гэта ў наступных выпусках падкаста.
24 ліпеня месяц асветлены на 90% і Сатурн сустрэнуцца ў сузор'і Вадалея. Планета ўзыдзе за гадзіну да паўночы і будзе бачная неўзброеным вокам. 30 ліпеня ўжо Марс будзе побач з месяцам. Планета ўзыдзе пасля паўночы і будзе бачная таксама голым вокам. Дзякуй, што даслухалі да канца. У канцы гэтага выпуску хачу распавесці вам пра беларускую краўдфандынгавую платформу «Гронка». Там вы можете падтрымаць важныя і цікавыя праекты ад беларусаў і беларусак, прапанаваць свае і атрымаць падтрымку без пасрэднікаў і складаных умоваў. На гэтай платформе вы можете фінансава падтрымаць падкаст праз космас і іншыя беларускія цікавыя ідэі і праекты. Асаблівая падзяка тым, хто ўжо гэта зрабіў. Таксама хачу выказаць велізарную падзяку маім патронам. Вашая падтрымка вельмі важная для мяне. Дзякуй, пачуемся ў жніўні.